Сёння музеі перажываюць не лепшыя часы. Эпідэмія каронавірусу дыхтуе новыя ўмовы і пад іх ёсць неабходнасць перабудоўвацца. У мемарыяльным комплексе «Брэсцкая крэпасць-герой» знайшлі сваю форму зносін з патэнцыяльнымі наведвальнікамі. Тут выбралі такі фармат, як відэаролік. Эта идея не первоначально не нам принадлежала, мы это узнали о том, что некоторые музеи республики пошли этому пути. На одном из совещаний мы проговорили о возможности поработать в таком же направлении, несмотря на то, что нашу крепость многие знают, но тем не менее подать через какой-то другой ракурс, через предметный ряд музейного комплекса. Кожны міні-фільм працягласцю ў 4 хвіліны прысвечаны аднаму з экспанатаў музея. Не заўсёды падчас экскурсіі ёсць магчымасць распавесці гісторыю, звязаную з канкрэтным прадметам або фатаграфіяй. Тут жа у фармаце відэа можна пачуць каштоўную інфармацыю, крыніца якой архівы крэпасці. Отбирались по принципу какой-то интересной истории, которая за экспонатами стоит. То есть это либо интересная история находки экспоната, либо судьба человека, который владел этим предметом. Ну, что-то такое, что не просто сказать в 2 словах, а есть действительно история, которую хочется рассказать, которую будет интересно услышать. Вот именно в этом ключе. Аповед аб экспанаце ў кантэксце пэўнай гісторыі дае больш поўнае ўяўленне аб тэматыцы залу музея. Здесь есть возможность не только показать сам экспонат, но, допустим, привязать его к какому-то месту, где он был найден, или какая-то история вот с ним произошла, она связана с конкретным местом либо в крепости, либо в городе, и у нас есть возможность показать это место. То есть это не только музейная съемка, как это, например, было в первом нашем видеоролике. Праца над праектам працягваецца. Здымкі праходзяць кожны тыдзень. Сёння відэаролікі можна ўбачыць ва ўсіх сацыяльных сетках і на Ютубе. Я не сомневаюсь, что пройдет этот период, и в том числе благодаря нашим роликам наши потенциальные посетители узнают еще больше о нашей крепости, о отдельных предметах, которые, ну, наверное, являются действительно артефактами истории Брестской крепости. Поэтому мы вместе с другими музеями, я полагаю, на правильном пути. У хуткай будучыні, спадзяюцца супрацоўнікі мемарыяльнага комплексу, крэпасць зноў будзе прымаць вялікую колькасць гасцей, але відэафільмы не страцяць актуальнасці. Тацяна Колокольцева, Тыгран Акопян, тэлерадыёкампанія «Брэст».